Вітаем вас у эфиры «Беларусь-3» калейдаскоп культурных новин, вядомых имен и цікавых фактов. На календары первый день 2017 года. Поважанные сябры, мы віншуем вас с Новым годом. Жадаем вам и вашим близким счастья, здоровья и только добрых новин. И починаем программу с цікавых звестак про сегодняшнее свято. Конечно, у первый день Нового года мы частей за все проводим с семьей, доедаем салаты и глядим телевизор. А коли на канапе вам не сядится и навод не ляжится, то пропонуем вам варианты, как провести этот святочный день. Займальное казачное новогоднее шоу, яркие костюмы и декорации, веселые песни и музыка, запальные танцы и шмат радости и веселости чекая сегодня как юную аудиторию, так и дорослых у Минским дельфинарии «Немо». Дивные дельфины, потешные морские котики, непораунальный морский лев, чудовный белый кит и любимые мультипликационные персонажи подарят усим наведвальникам новогодний настрой и безмежный зарад позитива на весь год. Так само у такий святочный день головная елка краины, что у Палаца Республики, запрошает до себе у гости всех затекавленных глядачов. Герои новогодней фантазии «Як приручить дракона» ти «Крыштальная мелодия», казачные персонажи «Водянник», «Домовик» и «Лесовик», «Хлопчик Янка» и «Господары вечера» Дед Мороз и «Снегурочка» поделятся с публикой секретами майстерства и расскажут, як стать саправдным чаровником и не обыдется без приемных сюрпризов для гостей. Вельми приемно, что у первый день Нового года отбывается шерох мероприемства для юной аудитории. Так, днями у Гомельским державным цирку отбылась премьера новогодней программы «Чаровный куперок Деда Мороза». Захопляльные нумары под куполом цирка изменяются потешными выступлениями клоунов. На манеже ладятся жартовные парадыйные репризы, труки за огнем и гульни с летачами. Свои уникальные здольности так само демонстрируют поветренные гимнасты, эквилибристы, жонглеры. Компанию им складают дрессированные перуанские попугаи, японские шпицы и скакуны. Бодай наибольш хвалючая частка цирковой программы – выступление одразу 12 суматранских тигров. Гэтыя прыгожыя и велишные полосатые артисты демонстрируют публице спрыт, силу и особливости своего характера. Программа, представленная у Гомельским цирку, покорила сердце глядачов амаль 20 краин свету. Сярод яе распрацовщиков и выканаўцаў народные и заслуженные артисты России. У тым ліку ладальник вышэйшую узнагароды престижного сусветного фестивалю у Монте-Карло Миколай Пауленко. Визитная картка гэтага відовішнага шоу – захапляльные труки у живым выканані. То, чем славен цирк всегда, и цирк все-таки не поддельное искусство. Можно петь под фонограмму, а танцевать, и балеты цирка, они вне всякого подозрения, что можно сделать что-то фальшивое. Поэтому, когда подбиралась программа, то главное – это был трюк, чтобы люди работали. Новогодняя программа «Чаровный куфэрак Деда Мороза» – это загадковое подороже у свет циркового мастацтва, якое подорить выключно приемные уражения и добрый святочный настрой как детям, так и дорослым. А кот Джимми и его помощники так само до зимовых святов упрыгожили свой утульный дом яркими гирляндами, установили елку и объявили у столичном музее кота новогодний сезон. А кроме традиционной экспозиции, святочный настрой наведвальников умацуют творы мастаков на котиную новогоднюю тематику, картины, скульптуры и декоративные выробы. До того ж... Семейное наведвание музея витается. Живе свой Дед Мороз и на линии Сталина. И он так само подрыхтовал подарунки. Але каб их отрымать, треба пройти некоторые выпробования. Гоньки у мяшках, лазертах и навод кидание гранат. До того же господары комплексу пропонуют гостям покататься на санках, конях и сфотографоваться у военной форме. Ганна, а вот тысячи берлинцев первый день Нового года начинают с массового забегу. Самые раницы они собираются для Бранденбургских ворот, как подтвердить свою прихильность до здорового ладу життя. Далей маршрут забега пролягая по знакомитым бульвары Унтерден-Линдер до Берлинского кафедрального собора и назад. Уся дистанция 4 километры. Думаю, это добрый способ позбавиться от похмелья и порухаться. Для некоторых людей это выдатная возможность завести новые традиции. Удел у новогоднем забегу может принять любые, навод дети. Финишируют все у выдатным настроем.
Мы святкавалі ўвечары, але гэта не перашкодзіла нам пачаць год з прабежкі. Гэта выдатна. Добрая атмасфера, прыемныя людзі, мы рады, што прыйшлі. Пасля фінішу кожны атрымлівае дыплом удзельніка навагодняга забегу і гарачую салодкую гарбату. Цікавая традыцыя, але калі вы не берлінец і выйсці з дому няма ні сіл, ні жадання, тэлеканал «Беларусь 3» падрыхтаваў для вас цікавую кінапраграму, у якой кожны знойдзе сабе фільм па душы. Так юную аўдыторыю зацікавіць захапляльная музычная гісторыя Мэры Поппінс «Да пабачэння». Лечит лучше, чем микстуры, и легко без затей лучше разных врачей всех людей спасает летом и зимой лишь улыбкой одной. А о дорослых легендарная комедия «Веселье у Малиновца». А ўжо зараз у нас ёсць унікальная магчымасць здзейсніць відэавандроўку з нашымі карэспандэнтамі па беларускай сталіцы і даведацца, што цікавага там адбываецца гэтымі святочнымі днямі. Новы год, час цудаў, здзяйснення мар і прэм'ерных святочных спектакляў. Тэатр беларускай драматургіі запрасіў Деда Мароза са Снягуркай на новае дзіцячае інтэрактыўнае шоу «Залатое сэрцайка». Рэмейк народнай казкі «Курачка раба» належыць руцэ аўтара і рэжысёра пастаноўкі Святлані Навуменка. На гэты раз хітрая лісіца і некемлівы воўк скралі яйка цудакурыцы з поўнай упэўненасцю, што яна будзе несці золата ў чыстым выглядзе. Але штосьці пайшло не так. Разруліць недарэчлівую сітуацыю вызваўся вядомы галоўны супергерой новага года. Весялосць, музыка, песні і танцы пад Брэхавіча. Над калядным настроем Гражына Быкова, Марат Вайцяховіч, Надзея Цвяткова і іншыя акцёры працавалі з усёй адказнасцю, бо кожнае дзіця павінна атрымаць сваё маленькае свята. Дарэчы, сёння ў нас ёсць добрая нагода павіншаваць нашых радыёкалег са святам, бо 1 студзеня 15 гадоў таму пачаў вяшчанне канал «Культура» беларускага радыё, які распавядае пра нацыянальныя і сусветныя культурныя дасягненні і сучасныя падзеі ў свеце мастацтва. Толькі на хвалі культуры можна паслухаць оперу, канцэрт акадэмічнай музыкі, радыёспектакль і дыскусію вядомых творчых асоб на культуралагічныя тэмы. А яшчэ ў першы дзень 1955 года цэнтральная студыя тэлебачання перайшла на штодзённае вяшчанне без выхадных дзён. Першапачаткова праграму складалі асобныя перадачы і тэлечасопісы: мастацтва, экран міжнароднага жыцця, юны піянер, часопіс для жанчын, медыцынскі часопіс. Цікавы факт, для экрана міжнароднага жыцця перадачы бралі замежныя. Супрацоўнікі тэлебачання проста пісалі лісты ў Англію на BBC і адтуль ахвотна дасылалі каробкі з праграмамі. Глядзіце на календары яшчэ адна памятная дата, і зноў звязана яна з тэлебачаннем. Для нас, тэлевізіёнщыкаў, і выхадны не выхадны, і свята не свята, калі эфір гарыць. 61 год таму выйшла першая перадача беларускага тэлебачання. Вяшчанне адкрыла дыктар Тамара Бастун. Добрый вечер, дарагія таварышы. Пачынаем нашы пробныя перадачы. Праграму склалі кіначасопіс «Навіны дня» і мастацкі фільм «Пакаленне пераможцаў». Іх тады маглі ўбачыць вельмі невялікая аўдыторыя. Радыёсігналу мінскага тэлецэнтра складаў каля 60 кіламетраў. Праўда, ўжо праз 3 месяцы мінскія тэлеперадачы сталі даступнымі ў Віцебску і Магілёве, а крыху пазней і ў іншых буйных гарадах. Так, Дмітрый, гэты дзень багаты на цікавыя гістарычныя падзеі. У 1929 годзе, у 10-ю гадавіну ўтварэння Беларускай ССР, у Мінску адбылося ўрачыстае адкрыццё Акадэміі навук. Яе першым прэзідэнтам стаў гісторык, прафесар Усеволад Ігнатоўскі. На дзень адкрыцця ў штаце працавалі ўсяго 128 чалавек, а сёння Беларуская акадэмія навук – гэта 8 навукова-практычных цэнтраў, больш за 50 навуковых інстытутаў, 13 даследчых станцый, а таксама музеі, бібліятэкі і выдавецтва. А мы працягваем інфармаваць пра цікавыя стужкі нашага святочнага тэлеэфіру. Сёння ўвечары гледачоў чакае навагодняя камедыя рэжысёра Владзіміра Машкова «Сірата Казанская», прысвечаная ўсім татам. Ты Настя? Настя.
прекрасна, дочка. Цікаво, што сцэнарый да фільма з'явіўся на свет дзякуючы звычайнай газетнай аб'яве, у якой жанчына шукала роднага бацьку. Гэта гісторыя і стала асновай будучага фільма. Да таго ж, тэлеканал «Беларусь-3» прапануе сваім гледачам правесці час разам з героямі камедыйнай меладрамы Веры Сторажавай «Француз», якая распавядае пра гісторыю французскага арыстакрата і сціплай перакладчыцы з правінцыяльнага расійскага гарадка, што здарылася якраз пад Новы год. Как будет по-русски «я тебя люблю»? Я тебя люблю. Я тебя люблю. А как по-русски «выходи за меня замуж»? Выходи за меня замуж. Выходи за меня замуж. Выступай! Выходи за меня замуж. Вы? Да. А зараз прапаную звярнуцца да традыцыі прыкмет, звязаных з першым днём новага года. Ганна, а ты ўвогуле верыш у прыкметы? Так, Дмітрый, асабліва калі гэта прыкметы звязаныя з першым днём новага года. Вось, напрыклад, я ведаю, што ў гэты дзень не дазвалялася рабіць ніякай цяжкай работы. Інакш увесь год правядзеш без адпачынку. А я ведаю, што ў гэты дзень таксама прыкмячалі, хто першым увойдзе ў дом у новым годзе. Лічылася, калі мужчына, год будзе ўдалым і прыбытковым. А калі жанчына, то ўсю сям'ю чакае няўдача. Цікавая прыкмета, але шчыра кажучы, ў гэта я не веру. А вось у тое, што дзяўчаты ў гэты дзень асаблівую ўвагу надавалі звычаю апранацца ва ўсё новае па некалькі разоў, каб на працягу года было больш абновак, гэта мне больш даспадобы. Ох, уж гэтыя дзяўчаты, ім бы толькі як мага больш новых сукенак у шафу павесіць. А вось ці не заважыла ты, Ганна, што гэтымі днямі мы звычайна віншуем адзін аднаго з Новым годам. Але ж ёсць і тыя, хто сёння прывае віншаванні з асабістым святам. Так сёння святкуе свой 93-й дзень нараджэння народны мастак Беларусі, заслужаны дзеяч мастацтваў Віктар Грамыка. Больш за 50 гадоў свайго жыцця ён прысвяціў станковаму жывапісу і ў гэтай галіне мастацтва стаў сапраўды жывым класікам. Яго палотны, салдаты, песня аб маім атрадзе жанчынам вялікай айчыннай прысвячаецца, увайшлі ў залаты фонд сусветнага мастацтва. Сёння таксама спаўняецца 154 гады з дня нараджэння вядомага спартыўнага і грамадскага дзеяча французскага барона П'ера де Кубертэна, які быў адным з самых энергічных людзей свайго часу. Ён шмат разважаў над ідэяй правядзення міжнародных спаборніцтваў з мэтай папулярызацыі спорту і марыў адрадзіць алімпійскія гульні. У 1896 годзе так і здарылася ў Афінах, адбыліся першыя такія гульні. Пасля іх заканчэння Кубертэн быў абраны прэзідэнтам міжнароднага алімпійскага камітэта. У першы дзень 1919 года нарадзіўся амерыканскі пісьменнік, аўтар знакамітага рамана «Лавец у жыце» Джером Дэвід Селінджер. Яго пісьменніцкая кар'ера пачалася з публікацыі кароткіх апавяданняў у папулярных часопісах Нью-Йорка. Аўтару тады быў няпоўны 21 год. Апавяданні і навелы хутка зрабілі пісьменніка знакамітым, аднак раман «Лавец у жыце», над якім Селінджер працаваў 10 гадоў, так і застаўся адзіным буйным творам у кар'еры пісьменніка. Далей перанясемся ажно на 5,5 стагоддзяў у мінулае. У 1449 годзе нарадзіўся Ларэнца Медзічы, кіраўнік Фларэнтыйскай рэспублікі, выдатны дзяржаўны дзеяч італьянскага адраджэння. Шчодры мецэнат і заступнік мастацтва, ён ператварыў Фларэнцыю ў найбуйнейшы культурны цэнтр еўрапейскага адраджэння, сабраў пры сваім двары лепшых паэтаў і мастакоў той эпохі – Леанардо да Вінчы, Данателла, Батычэлі і Мікеланджэла. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць, яшчэ раз з Новым годам вас! Жадаем вам быць культурнымі і заставацца з тэлеканалам сапраўдных каштоўнасцей і ў Новым годзе! Пазнавайце больш разам з намі і тэлеканалам «Беларусь-3» і да сустрэчы ў эфіры! З Новым годам! З новым шчасцем!